калі бы не было 2020 года, уже умовы увогуле про Беларусь не было. Бо беларусы выйшлі і сказалі: мы народ, мы нацыя, мы беларусы. Яны паднялі чырвона-белыя сцягі, яны пачалі гаварыць па-беларуску публічна і больш шырэ. І мы сказ... і сёння лёс Беларусі мог бы быць увогуле. Он таксама цяжкі, вельмі цяжкі, і наша існаванне пад пытаннем, але ўсё ж такі мы заявілі сваё права на існаванне, на сваю дзяржаву менавіта ў 2020 годзе. Мы нацыя, мы народ, мы дзяржава, і мы будзем дзяржавы, але гэта залежыць ад кожнага з нас.